Прывітанне! З іншых відэа пра заданне А1 вы ўжо даведаліся, што рабіць з запазычанымі словамі і са складанымі словамі. А што рабіць з простымі беларускімі словамі? Скажу вам спачатку, чаго ні ў якім выпадку нельга рабіць. Нельга падбіраць праверачнае слова. Калі вучань глядзіць на гэты прыклад і кажа «праверачнае слова шэпт», у настаўніка пачынаецца вострая дэпрэсія. Чаму? Таму што трэба толькі расставіць націскі. Шэпт. Пад націскам пішацца «э». Але ў другім слове націск змяшчаецца. І не пад націскам «э» пераходзіць у «а». Шаптаць. Тое самае з літарай «о». Торт, «о» пад націскам, тарты, «а» не пад націскам. Жолуд, жалуды, жэмчуг, жамчужына і гэтак далей. Запомніце. «О», «э» пад націскам, «а» не пад націскам. Вось і ўсё. Да пабачэння!